Вітаю спадарства ў гэты пятнічны вечар. У эфіры аб'ектыў са свежымі навінамі, але нязменна па-беларуску і без цэнзуры. З вами Ольга Старасціна. Неадкладна пачынаем. Стоп, таракан! Все. Не, мы за свободные выборы. Ну что тут говорить? Ну вы пришли на пикет, яких перемен чекаете? Да во всем. Перемены везде нужны. Выбарчая агітацыя. Лукашенко сустракаецца з вайскоўцамі. Ціхановская з простымі беларусамі. Я пришла покаяться. Покаяться перед своими, теперь уже достаточно, взрослеющими внуками, что я когда-то первый раз поверила, хотя на первом голосовании я не голосовала за Лукашенко, а второй раз я проголосовала. Што мы цэнім? Ёсць звязков вялікая група насельніцтва, каля 20%, для якіх, в прынцыпе, суверэнітэт не мае вялікай каштоўнасці. Дык што важнейшае, скварка ці незалежнасць? Абітурыенты ідуць у студэнты. Удзельная вага тых абітурыентаў, якія здавалі беларускую мову, стабальнікаў аказалася больш як палова. Па 3 гарады за дзень. Самы насычаны графік агітацыйных пікетаў у Святланы Ціхановскай. Сёння кандыдатка наведала Глыбокае, Новаполацк і Віцебск, дзе сустрэлася з тысячамі простых беларусаў. Не сядзіць у рэзідэнцыі і Лукашенка. Ён наведаў брыгаду спецыяльнага прызначэння, дзе казаў пра вайну. Падрабязней Юлія Лабанова. Здравствуйте, дорогие жители Глубокого! Жыхары Браслава, Паставаў, Мёраў, Шаркаўшчыны, Докшыцаў ды ўласна самога адміністрацыйнага цэнтру. Блізу 1500 прыхільнікаў аб'яднанага штабу прыйшлі на сустрэчу ў Глыбокім. Гэткіх масавых мітынгаў 18-тысячны горад не бачыў за ўсю гісторыю сучаснай Беларусі. Я очень благодарна, что они нашли время, потому что рабочий день все-таки, нашли возможность прийти и поддержать нас, потому что с каждым годом нас это все больше и больше вдохновляет, и мы понимаем, что мы идем верным путем. Чарговы раз Святлана Ціхановская падкрэсліла, прэзідэнцкіх амбіцыяў не мае, ейная мэта перамагчы, каб цягам паўгода правесці новыя сумленныя выборы. Чего еще можно ждать в нашей стране, кроме как перемен, потому что, ситуация, особенно в малых городах, просто катастрофическая, то есть, ни зарплат, ни работ. Нового хочется, свежего, будущего, не себе, так хотя бы детям. Я в свою чергу чекаю, каб мои дети не съехали отсюда, каб те, кто съехали, вернулись, каб людей не оскорбляли, не били, чтобы мы могли зрабіць свой выбор. Ісці до конца кандыдатка на прэзідэнцтва не баіцца, нягледзячы на рэпрэсію ў дачыненні мужа і пагрозы. Дзяцей Святлане Ціхановскай дапамаглі вывезці за мяжу. Часова з'ехаў у Маскву разам з дзецьмі і Валер Цапкала. Ад знаёмых праваахоўнікаў палітыку стала вядома, што сілавікі атрымалі загад арыштаваць яго. Прадстаўнікі ж пракуратуры днямі прыходзілі ў школу, дзе вучацца дзеці Цапкалаў. Мне позвонили люди, небезразличные белорусы, и сказали: ты знаешь, мы не хотим подписывать эти бумаги, но нас заставляют. Нас заставляют, и мы не знаем, что делать. Но ты знаешь, что собирают что-то плохое против тебя. И следующий шаг – это лишение тебя родительских прав. На пікеты ў Новаполацку і Віцебску прыйшлі тысячы, нягледзячы на тое, што пляцоўкі для агітацыі прапанаваны ўладамі. Месяца не ў цэнтры, а на ўстрайку. Сейчас просто думают, что все нормально. Ничего плохого не происходит, то есть не нужно ни в чем участвовать, нужно сидеть дома, и все будет нормально. Но нормально ничего не будет, нужно меняться. Я ей верю, и пришла ее поддержать, поэтому я здесь. Пришла просто поддержать для того, чтобы показать, что таких людей, как мы, кто хочет перемен в нашей стране, много, что мы есть. Цікаўнасць да сёлетняй выбарчай кампаніі па ўсёй Беларусі толькі ўзмацняецца. Я сачу за выборами, буду голосовать за Тихановскую. Мне цікаво, что она кажа на пикетах и так далее. Никогда такого не было, как сейчас, то, что происходит. Народ взволнован, он переживает. И хотелось бы лучшего даже не для кандидатов, а именно для того, что хочет народ. Цалком сачу за ходом кампанії. Промови ті, що я бачу, ті мені сподобалися. Ціхановська, наприклад, по телебаченню показали. Гэта было досыць цікава. На актыўнасць людзей чарговы раз адрэагаваў кіраўнік краіны. Лукашенко заявіў, што з вулічных пратэстаў пачынаецца майданы, а пасля і войны. І дадаў, што вайсковыя падраздзяленні добра падрыхтаваныя на выпадак эскалацыі супраціву. Юлія Лабанова, Белсат.
Віктору Бабарыку выставілі новае абвінавачанне. Паводле Генеральнай пракуратуры экс-старшыня Белгазпромбанку атрымаў 28 мільёнаў рублёў незаконных узнагароджанняў. Раней Бабарыку вінавацілі ў даванні хабару, цяпер жа замест давання у атрыманні. Паводле новага артыкулу Віктору Бабарыку пагражае да 15 гадоў пазбаўлення волі. Былога банкіра затрымалі 18 чэрвеня разам з сынам Эдуардам у гэтак званай справе Белгазпромбанку. Ён застаецца ў СІЗА КДБ. Праваабаронцы прызналі Бабарыку палітычным зняволеным. Штрафы за катанне на роварах. Дзвюх жыхарак Мінску аштрафавалі, бо суд палічыў перасоўванне раварыстак удзелам у несанкцыянаваным масавым мерапрыемстве, якое доўжылася паводле пратаколу 10 хвілінаў. Суддзя Юлія Густер вынесла рашэнне аб штрафе 675 рублёў для Полины Черняўскай. В чем моя вина, так и непонятно. Один свидетель говорил одно, другой свидетель говорил другое. То есть один сказал, что все было тихо, мирно, другой сказал, что наоборот были лозунги, были флаги, было все подряд. Я обратила на это внимание, что у свидетелей даже показания не сходятся, но судья это тоже проигнорировала. Паводле сённяшняга рашэння суда за катанне на ровер 8 ліпеня штраф 20 базовых мае сплаціць і Алеся Жыгадла, якая ездзіла па веладарожцы з дачкою. Справу на дачку закрылі, бо тая няпоўнагадовая. Загад Лукашэнкі выдвараць незалежныя медыі прынялі ды выконваюць. Ужо канчаткова у дзень выбараў ЦВК пусціць у інфацэнтр толькі дзяржаўныя СМІ. Паводле неафіцыйнай інфармацыі, рэдакцыі названых учора Лукашэнка медыяў ужо зазнаюць праблемы з акрэдытацыяй. Пра то, як звужаюцца магчымасці для атрымання гледачамі праўдзівай інфармацыі, Юлія Цяльпук. Гэта адзін з сюжэтаў BBC наўпрост з Беларусі. Пра змаганне кандыдатаў і іхных прыхільнікаў за свабодныя выбары з аднаго боку і сілавую стратэгію ўлады, якая заявіла: «Главное, чтобы мы страну не потеряли». З другога, Энді Смайт, які здымаў гэты сюжэт, таксама прайшоў праз затрыманне. Але зрабіцца героем матэрыялу пра рэпрэсіі супраць журналістаў адмовіўся, як рэпарцёры іншых акрэдытаваных у Беларусі незалежных медыяў, якія бачылі аўтазак знутры. Я мяркую, што сітуацыя з пазбаўленнем акрэдытацыі тых ці іншых выданняў зараз непасрэдна ляжыць на стале чыноўнікаў. Не выключаю, што сёння, заўтра, паслязаўтра хтосьці з нашых калег можа быць пазбаўлены акрэдытацыі. Такі тренд у дачыненні Радыё Свабоды, Камсамольскай праўды і BBC задаў падчас звароту да названых гаспадарамі краіны чыноўнікаў і іхны кіраўнік. Призывают к массовым беспорядкам. Почему вы это терпите? Вы же их аккредитовали здесь. Не надо ждать никакого конца электоральной кампании. Выдворяйте отсюда, если они не соблюдают наши законы и зовут людей на Майданы. Яшчэ да гэтага карт-бланшу журналістаў, у тым ліку белсатаўцаў, затрымлівалі. Інтэрнэт глушылі падчас стрымаў з непрыемных для ўлады падзей. Саюз журналістаў Расіі, а потым Радыё Свабода адказалі Лукашэнку на ягоны загад аб выдварэнні. Абвінавачанне Лукашэнкі спрабуе дэманізаваць і сказіць ролю незалежных СМІ ў Беларусі, якія паведамляюць пра поўны спектр падзеяў, звязаных з выбарамі прэзідэнта 9 жніўня. Мы цвёрда намераныя працягваць нашу важную працу для народу Беларусі і асуджаем выкарыстанне афіцыйнымі асобамі неабдуманай рыторыкі і пагрозаў, якія ставяць пад удар нашых журналістаў. Дзеянні беларускіх сілавых органаў супраць журналістаў непрымальныя, заявілі сёння ў прадстаўніцтве Еўразвязу ў АБСЕ. Назіральнікаў ад гэтай арганізацыі сёлета не запрасілі на выбарчыя ўчасткі ў Сінявокую. Дапусціць да кампаніі ўсіх законных прэтэндэнтаў, вызваліць палітвязняў, не замінаць працы журналістаў і незалежнаму назіранню, праўдзіва лічыць галасы. Заклік аб'яднанай Еўропы. У адказ чарговае абмежаванне пад соусам пандэміі. Цэнтр выбаркам у выбарчы дзень дапусціць толькі галоўныя дзяржаўныя медыі ў вялікі інфацэнтр Палацу Рэспублікі. Прэсавая для рэшты толькі ранкам наступнага дня. Улада будзе рабіць все магчымае, каб абмежаваць людзей ад незалежнай інфармацыі, але яна не всемагутна. Ёсць VPN, ёсць проксі, ёсць шляхі абыхода, і трэба ўжо зараз рыхтавацца да працы праз гэтыя інструменты. У Беларускай асацыяцыі журналістаў дапускаюць, што 9 жніўня ў Мінску цалкам адключаць інтэрнэт, а многіх журналістаў могуць забраць на сотні яшчэ да дню галасавання. Юлія Цяльпук, Белсат. Толькі чвэрць нашага грамадства лічыць суверэнітэт абсалютную каштоўнасцю.
Так кажа даследаванне, якое правёў Інстытут палітычная сфера ды беларуская аналітычная майстэрня. Атрыманыя лічбы нагода для смутку ці надзеі. У аўтараў даследавання запытаўся Александр Папко. Ці гатовыя вы захаваць суверэнітэт Беларусі нават коштам зніжэння ўзроўню жыцця? Так, адказала амаль чвэрць апытаных. Узровень жыцця важнейшы за незалежнасць для больш як паловы рэспандэнтаў. 23% адказаць на пытанне адмовіліся або не змаглі. Ёсць дастаткова вялікая група насельніцтва, каля 20%, для якіх, в прынцыпе, суверэнітэт не мае вялікай каштоўнасці, і яны гатовыя саступіць яго, часткова прынамсі, нават атрымаўшы нейкія кароткатэрміновыя эканамічныя выгоды. Ідзе барацьба паміж духоўнай і матэрыяльнай часткай каштоўнаснай іерархіі. Мець уласную дзяржаву хочуць усё больш беларусаў, абнадзейвае сацыолог Андрэй Вардамацкі. Аднак, калі эканамічная сітуацыя будзе пагаршацца, то можна прагназаваць, што эканамічная частка каштоўнаснай іерархіі ўзрасне. Калі стабілізацыя адбудзецца эканамічная, то можно говорить о том, что незалежніцкая каштоўнасная частка будет узрастать. На стабільнасць сёлета разлічваць не выпадае. Са студзеня валавы ўнутраны прадукт скараціўся амаль на 2%. Да гэтага спрычынілася пандэмія і нафтавая вайна з Расіяй. Перамовы аб цане энерганосьбітаў на наступны год пачнуцца, калі Менск зацвердзіць дарожныя мапы інтэграцыі, заявіў нядаўна расійскі прэм'ер Мишустин. Якія прыярытэты ў такой сітуацыі ў нашых грамадзянаў? Развитие с притягнением высоких технологий у Беларуси часам это разглядается больше важным, чем, скажем, захование незалежности и суверенитету. Экономичное развитие, и уласный добробыт. Это, видовочно, для большасці насельніцтва значна больш важныя рэчы, чым уласна суверэнітэт. Магчыма, незалежнасць не стаіць у прыярытэтах, бо ёй не пагражаюць? Не, сцвярджаюць аўтары даследавання. Пагрозу незалежнасці адчуваюць больш за палову удзельнікаў апытання. З якога боку яна сыходзіць? Путин уже давным-давно сожрал нашу Беларусь. И жует ее уже, но только хочет оформить, знаете, юридически. Гарант Конституции современной. Что? Погрожаю. Либо война будет из-за него, либо, я не знаю, то есть революция. Никакой угрозы независимости Беларуси я лично не вижу. И вообще ни от какой стороны. Если бы Запад мог захватить Беларусь, Россия же не даст. Все дела. З кім сябраваць беларусы таксама не вызначыліся, канстатуе Андрэй Вардамацкі. Каля чвэрці насельніцтва арыентуецца на Еўропу. Колькасць прыхільнікаў Расіі упала да 40%, а вось колькасць нявызначаных вырасла да траціны грамадзянаў. Александр Папко, Белсад. Дональд Трамп праз эпідэмію каронавіруса адмяніў з'езд рэспубліканскай партыі, на якім яго меліся афіцыйна назваць кандыдатам на прэзідэнцтва. У Вялікай Брытаніі ды Аўстрыі ізноў увялі абавязковае нашэнне масак у закрытых памяшканнях. Паводле універсітэту Джонса Гопкінса лік інфікаваных больш за 15,5 мільёнаў, больш за 633 тысячы памерлі. У Беларусі на сённяшнюю раніцу, згодна з афіцыйнымі звесткамі, амаль 67 тысячаў заражаных, 524 асобы памерлі. За апошнія сотні зафіксавалі 158 новых выпадкаў. Міністэрства аховы здароўя прызнала 5 смерцяў. Агулам жа за час пандэміі ў Беларусі вылікаваліся амаль 60 тысячаў асобаў. Такім чынам колькасць актыўных выпадкаў 6567. Абітурыенты на ростанях. Адны думаюць, куды паступаць з атрыманымі баламі, іншыя ўжо абралі свой шлях. Распачынаецца падача дакументаў у вышэйшай навучальнай установы. Пра вынікі тэставання і далейшы выбар маладзёнаў Хрысціна Чарняўская. Працягваецца уступная кампанія ў вышэйшыя навучальныя установы краіны. Сёння абітурыенты атрымоўваюць вынікі цэнтралізаванага тэставання, сертыфікаты, а заўтра дакументы можна падаваць ва ўніверсітэты. Сёлета цэнтральнае тэставанне для паступлення ў вышэйшай навучальнай установы планавалі прайсці 65 тысяч абітурыентаў. Найвышэйшых ад 300 балаў выніку не набраў ніхто. На максімальныя 100 балаў тэставанне напісалі 338 разоў, у тым ліку 78 асобаў па беларускай мове. Горш здалі дакладныя прадметы.
По матэматыцы максімальны бал набралі 30 чалавек, па фізіцы 3. Казаць пра тое, што недзе ўзровень знізіўся, магчыма, гэта і вынік таго, што ў нашыя педагагічныя універсітэты паступаюць людзі з не самым высокім балам. Адпаведна, гэта ідзе ланцуговая рэакцыя і ідзе паніжэнне ведаў і вучняў. У Беларусі тэставанне ўвялі 15 гадоў таму, як адзначае адмыслоўца, скарыстаўшыся досведам замежных універсітэтаў і для барацьбы з карупцыяй. Аднак на пачатку сёлетняй уступнай кампаніі дзеючы кіраўнік краіны даручыў міністру адукацыі прапрацаваць пытанне вяртання вусных іспытаў. Нічога універсальнага насамрэч няма. І нават калі мы адкінем тэставанне, вернемся да вусных экзаменаў, гэта таксама не гарантуе таго, што 100% у нас усё будзе выдатна. Мне падаецца, што вось такая сістэма сябе ўжо зарэкамендавала са станоўчага боку. Мы запыталі ў мінакоў на вуліцах Менску, ці лічаць яны патрэбным вяртаць старую сістэму экзаменавання. Тестирование было сложное, но таким образом ты понимаешь, кому-то повезет, кому-то не повезет. То есть в каком-то, допустим, я поступила не в первом году, во втором, мне в первом году не повезло. То есть, это как испытание такое. Я думаю, нет, потому что мне кажется, что если лично разговаривать, то будет кому-то симпатия, кому-то, может быть, нет. А если сдаются тесты, то смотрится именно знания. Выступлю за точно устный экзамен, но либо только устный, либо, допустим, и тесты, и устный экзамен. Вот. Потому что в любом случае нужно, я думаю, оценить. Есть те профессии, то ремесло, где все-таки вот этот вот soft skills, так называемый, да, вот эти вот soft skills, они нужны, и нужно иметь представление о личности. На думку Алены Анісім, для аб'ектыўнай ацэнкі ведаў пры паступленні павінна існаваць варыятыўная сістэма экзаменавання, і прыярытэт у яе выбары мусіць заставацца за навучальнымі установамі. Звязана гэта з асаблівасцямі некаторых спецыяльнасцяў. Хрысціна Чарняўская, Белсат. Меняется ситуация, а значит и наша сетка трансляции. Перед объективом мы показали стрим з агітацыйных пікетаў Святланы Ціханаўскай. Таму расійскамоўнае выданне навінаў «Вот так» будзе ў эфіры пасля аб'ектыву. Хто хоча больш ведаць пра навіны замежжа, перадусім постсавецкіх краінаў, не пераключайцеся. У мяне ж на гэтым усё. Прыемнага вам вечара. Да сустрэчы заўтра.